Пахвалёны Езус Христус. Шчыра ўсіх вітаем, хто сабраўся на наш канцэрт, які мы падумалі з нагоды адпусту нашага святого Казіміра, як падарунак самай прыгожай частцы нашай парафіі. Вось так запланавалі. Хачу вельмі шчыра прывітаць маладыя таленты нашай радзімы. Тут прыехала такая каманда з горада слаўнага Баранавічы, сястра Марыя, Яна, Рома і яшчэ Міша зараз дойдзе. Вось, яны вельмі любяць граць на інструментах, асабліва на гітары. Таксама падрыхтавалі прыгожыя вершы. Хто быў на святога Францішка на іх канцэрце, той ужо больш-менш уяўляе, якія ў іх магчымасці. Таксама ад усяго сэрца хачу прывітаць калектыў наш маладзечанскі, вось Кацярыну, Марыю, Альбіну і Сюзанну. Вось такія імёны прыгожыя. Гэта ўжо нашы родненькія дзяўчаты з нашага горада. Вось яны аднойчы калісьці трошкі на хорах у нас гралі, але так насамрэч канцэрт для іх гэта дэбют у нашым касцёле. Я адчуваю, што ўсе трошкі хвалююцца. Я вельмі спадзяюся на і вашу зычлівасць, падтрымку, малітву. Давайте так прыгожа перажывём гэты вечар. Ну і будзем паціхонечку пачынаць. Канешне ж, гэты канцэрт прысвечаны вам, дарагія жанчыны, дзяўчыны, дзяўчаткі, усім, хто тут ёсць. Вось, і таму мы будзем такія чытаць вершы, якія будуць адпавядаць некаторай катэгорыі жанчын. Вось, а часамі проста гэта будуць прыгожыя вершы, такія пра настрой, пра прыгажосць інструментаў музычных. Вось. Таму слухайце, і проста гэта прысвечана асабліва вам. Ці ты бачыш прыгажосць у жыцці, яго імгненнях, у штодзённасці турбот, думах, марах і імкненнях, паспрабуй прыгажосць заўважыць. Шчасце бачыць прыгажосць у пакоры і змаганні, у спатканні прыгажосць можа быць і ў развітанні. Здольны ты прыгажосць сам ствараць. Прыгажосць жыцця твайго ў жыцці маім, тваіх слоў прыгажосць, што сагрэць змагла б цэлы свет, асвяціць дабрынёй жыцця шляхі ў зямныя дні, распаліць агонь любові ў сэрцы. Ці ты бачыш прыгажосць у апаўшым долу лісці і ў палёце матылька, што быў вусенем калісьці? Прыгажосць на зямлі ёсць ва ўсім. Шчасце бачыць прыгажосць ва ўсмешцы немаўляці і ў бабуліных вачах, што на здымку ў тваёй хаце. У жыцці прыгажосць побач ёсць.
Быццам на струнах грае сам Бог на нашых душах. Кожная нота – гэта душа, што дабром палае. Часам не строем, часам ірвемся ад злосці ў сэрцы. Бог нас направіць, каб мы ізноў дабрынёй гучалі. Мы ў рэзанансе, разам гучным і далёкай і блізка. Хай ж заіграе Бог прыгажосць, дабрынёй і каханне.
Верш ён будзе прысвечаны матулям. І я б хацела гэты верш зачытаць для сваёй матулі. У тваіх вачах сусвет і цішыня. Мая матуля, родная, адзіная, ты як глыток святога шчырага агня. Душа твая празрыстая, нявінная. Праз шум гадоў і шэрыя дажджы твая любоў, як маяк, нязгасна свеціць. Будь шчаслівай, дачушка, проста жыві. Няма мацнейшых слоў на гэтым свеце. Твае рукі пяшчота і спакой, у іх схавана сіла ўсяго роду. Дзякую, мама, што ты заўжды са мной, за тваю мудрасць і тваю свабоду. І цяпер вось хачу заспяваць яшчэ спеў, які прысвечаны кожнай матулі. Гэты спеў быў словы гэта Хрыстыны Лялько, а музыка, якую пан Бог падараваў, каб напісаць вось праз мае рукі. На далонях любові матулінай, на далонях добра і цепла, быццам неба апекая туліна, быццам Богам да сэрца прытуліна, ласкай мамы з маленства была, той любою, той ласкай жывая, я і сёння і Бога прашу, няхай кожнага ў свеце спаткае мацярынская ласка такая, што святлом атуляе душу. На далонях любові матулінай, на далонях цяпла і добра, быццам неба апекая туліна, быццам Богам да сэрца прытуліна, ласкай мамы з маленства была, той любою, той ласкай жывая, я і сёння і Бога прашу, няхай кожнага ў свеце спаткае мацярынская ласка такая, што святлом атуляе душу. Твой голас, як пачатак дня, усмешка сонца ў шэрым небе. Ты як другая мама, як я родная, якой заўжды ўсё даць мне трэба. Сучасная, душэўная, свая. З табой размовы быццам тонік. Няхай жа споўніцца мара твая, мой мудры, светлы падарожнік. Твой дом – утульны прытулак для заўжды паразумення і ласкі. Дзякуй, цёця, за кожны падарунак, за тое, што жыццё з табой як казка.
Наступны верш прысвечаны ўсім бабулям. Вось таму можна усміхнуцца і парадавацца, што для вас спецыяльна верш. Кажуць, ёсць крынічка шчасця, п'юць з крыніцы той вады. Ды пра іншую крынічку я размову павяду. А крынічка тая побач, незвычайнай глыбіні. В сэрцы роднай мне бабулі ёсць крынічка дабрыні. Дабрыня бабулі грэе, нібы летняе цяпло. Мне з бабулею ніколі кепска, сумна не было. І калі мяне пахваляць, я скажу вам без хлусні. Кінула бабуля ў сэрца мне зярнятка дабрыні. Раніцай узыходзіць сонца, прамяні праскокваюць праз сад. Так і гукі, што ляцяць ад скрыпкі, утвараюць з нотак снегапад. Ад жвавых пальцаў музыкантаў ноткі вырываюцца ўгару. Аблятаюць увесь касцёл і там сядаюць. Дзе адчуюць мяккую чулую душу. Дакрануліся жывыя ноткі чалавека, зрушылі пачуцці аж да слёз, і прыгожы спеў ад скрыпак нашых у месца мараў кожнага занёс.
Наступны верш прысвечаны будзе жонкам. В твоих вачах мае ўсе раніцы, дзе кава пахне утульнасцю і спакоем. Ты моя плынь, моя прыстань, моя таямніца, самы прыгожы сэнс, створаны лёсам абоім. Сярод шалётнага рытму сучасных дзён, дзе час бяжыць, не пакідаючы следу, ты мой ціхі, сапраўдны, шчыры тон, моя адзіная, важная ў свеце перамога. Дзякуй за веру, за кожны позірк і крок, за тое, што побач і ў шторм, і ў цішыню. Ты мой самы лепшы, галоўны урок, і кожны дзень за ўсё цябе люблю. Наступны верш будзе прысвечаны прыгожай маці Божай. Вецер галін не хістае, звонкім лісцём не шуршыць, восень стаіць залатая і на зямлі, і ў душы. Лёд павуцінкі іскрыстай першага інею след, моўчкі, празрыста, ўрачысты, свеціцца мудрасцю свет. Ты з ім даўно ў ціхай змове, маці Хрыста пазнае, столькі святла і любові вочы праменяць твае. Вецер галін не хістае, кружыць лісцёвыя сны, восень моя залатая, восень з паглядам вясны.
Наступны верш прысвечаны сёстрам. Я думаю, што шмат у каго і сёстры. Вось паслухайце для вас. Моя любимая родная сястрычка прыехала здалёк у госці да мяне. Я па праву магу ёй ганарыцца. Яна быццам свет у маім вакне. Сястра на ўсе справы масцярыца, шэраг здольнасцей у яе не адняць. Яна нібыта тая чараўніца. З яе я павінна прыклад браць. Яе спрытнасць мне толькі сніцца. Всё яна робіць з душой і вельмі жвава. Сваёй прыгажосцю можа падзяліцца. За ўсе яе здольнасці Богу брава. І яшчэ душа прыгожая ў яе. Параду добрую дасць, у бядзе падтрымае. Мне яе здольнасці не дастае. Яна ведае гэта і мяне ў жыцці натхняе. Ды я не знайду ніякіх меткіх слоў, няма параўнання, якое прыгожа гучыць, каб выразіць сястры сваю любоў. Няхай яе агеньчык яшчэ ярчэй гарыць. Смеецца сонейка ў гары, праменья пасылае, у кожнага ў душы гарыць, хай кропелька малая, і свежы ветры клашчы твар, дождж споры льецца з неба, надыдзе хутка колькасць хмар, як вільгаць зямлі трэба. Схаваюць хмары сонца шар, і чутны грухат грому, дзівосны ад прыроды дар, з душы здымае стому. Дажджлівы ды цудоўны дзень, між луж шагаючы лугоў. У акенца выглядаюць прамені, развернулася вясёлка, цуд дзіўны, цешыцца знадарма. Хай льецца дожджык дробны, хай зусім праблем няма, бо настрой надта добры, натхненне маюць ад красы, цудоўная пагода, а ад яе ва ўсе часы на сэрцы асалода.
Аднойчы я даволі шпарка ішла на працу на прасткі. Праз самы цэнтр старога парку, эстрада, дзеўкі, дзецюкі. І раптам штось кранула вуха. І стала сэрца хваляваць. Народны спеў, прыемна слухаць. А хто спявае, не панять. Гляджу, бабулечкі на лаўцы сядзяць, як быццам у кіно. Ды не глядачкі, выканаўцы, адна з гармонікам ажно. І ён заходзіцца, лапоча, іграе, радасцю звініць. Мо слухаць нехта і не хоча. Ды хор бабулек не спыніць. А як жа смачна песню рэжуць, ажно падскокваю ў такт. Ад хараства духоўнай ежы наўкол такая мілата. І усмешка твар ужо змяняе, і нават хочацца падпець. А песня ўзлётвая, лунае. Ну і бабулі, трэба ўмець. Нашто ім бабскія гаворкі? Забыўшы дома валідоў, яны спяваюць нібы зоркі і ўсіх запальваюць вакол. А цяпер прапануем вам з намі, з бабулькамі, заспяваць «Душа весяліцца». Так что вы с нами, а мы вас будем запаливать. Душа веселится, славит своего Пана, буду спевать, так и всем сердцем славить буду. А я справді буду спевать, так и всем сердцем славить я буду. Твое имя, Бог милосердный, Пан могущий, Твоя правица. Раз-два, раз-два. Ну, трошки яшчэ часу у нас ёсць. Ось, шчыра дзякую нашым артыстам. Тут некаторыя яшчэ складваюць свае інструменты. Пакуль так яшчэ ўсе паявяцца, калі можна, мінулы раз мяне жанчынкі і дзяўчаты вельмі так пытались, чаму не папрасіў Рому на біс сыграць. То калі можна, Рома, я цябе папрашу сыграць што-небудзь, каб нас так яшчэ па-вясенняму прабудзіць. Прывітай.
Ну, попросім нашых усіх выканаўцаў, калі ласка, сюды бліжэй, на цэнтр, калі ласка, дайце на вас яшчэ раз паглядзець. Калі ласка, праходзьце далей, на цэнтр. Калі ласка. Запрашаем. Вось. Можна руку. Во. Ад усяго сэрца дзякуем вам, што знайшлі час, сілы, што падрыхтавалі для нас гэты прыгожы канцэрцік. Бог прамаўляе да нашых сэрцаў заўсёды праз прыгажосць, праз музыку. Дзякуй, што чарговы раз мы маглі ў гэтым пераканацца. Таксама, далучаючыся да гэтай прыгажосці, хачу падзякаваць усім нашым бабулям, матулям, сястрычкам, дочкам, унучкам, жонкам, усім нашым парафіянкам дарагім за тое, што вы ёсць. Няхай свядомасць таго, што вы чароўныя, што, дзякуючы вам, гэты свет ёсць прыгожы, вас не пакідае. Вось, дзякуй усім вам. Ну, а цяпер святкаванне. Ужо пачынаем святкаваць нядзелю, працягнецца і будзе святая імша. Будзем да яе рыхтавацца. Дзякуй.